пачатку года у гомельской об области 20 чалавек пацярпелі ад укусаў кляшшоў часцей за ўсё ад іх пакутаюць наведвальнікі лясоў і дашнікі гэтай насекомыя могуць заразіць чалавека клешчавым энцефалітам хваробай лайма іншымі інфекцыйнымі захворваннямі тому пасля укусу кляшша неабходна неадкладна звярнуцца да ўрача максімальны прафілактычны эфект дасягаецца калі ляшэнне пачатаў першай 72 гадзіны пачас знаходжання ў лесе рэкомендуецца аранаць светлую вопратку з доўгімі рукавамі і капюшком выкарысовыватьраппиленты. Не все клещи разные. Хо хотелось бы отметить, что клещи переносят в основном то две инфекции это клещевой энцефалит и лаймбарилиоз. и в нашей области регистрируется в основном это только лаймбриелилиоз. Клищого энцефалита у нас не регистрируется.